Вітаю вас, дарагія сябры, на тэлеканале «Беларусь-4 Брест» у Міністэрстве дзяцінства. Кожную нядзелю сустракаемся з вами тут. І гэта ўжо наша добрая традыцыя. Паглядзіце, як упрыгожылася наша студыя. З'явіліся святочныя ялінкі. А гэта значыць, што мы ў чаканні зімовых святаў. А як рыхтавацца да іх? Пра гэта сёння і пагаворым. А зараз сустракайце удзельнікаў нашага сённяшняга пасяджэння. Мікола. Добрый вечер. Ганна. Вітаю вас. І Ксенія. Прывітанне. Рада вас вітаць, паважаныя удзельнікі пасяджэння ў нашым Міністэрстве дзяцінства. Давайце прадставімся, хто з вас за што адказны, калі ласка. Я міністр традыцыйных зімовых святаў. Я міністр абрадавай спадчыны. Я запрошаны ганаровым сябрам. Вельмі прыемна вас усіх тут бачыць, сябры. Як вы лічыце, чаго дзеці больш за ўсё чакаюць узімку, на вашу думку? Я лічу, што цудоўнага зімовага надвор'я, каб можна было катацца на лыжах або санках, ляпіць снегавіка. І каб мароз трошкі быў, можна катацца на каньках. Ведаеце, Вераніка, зіма – гэта як запрашэнне ў казку. Столькі цудоўных святаў. І Раство, і Новы год. Цудоўнае пачуццё. Мне падаецца, што не толькі дзеці чакаюць зіму, а також і дарослыя, бо зіма – гэта час да падарункаў. Ну, а зараз, сябры, я вам прапаную, таксама, як і для нашых тэлегледачоў, інтэлектуальную разменку. Такое яшчэ ў Міністэрстве дзяцінства складана не было, але я ўпэўнена, што вы абавязкова справіцеся. І так, кожны з вас атрымае шэраг з 3 малюнкаў, і вам патрэбна пакінуць той, які вы лічыце неабходным у сувязі, а вось у сувязі з чым не скажу, здагадайцеся самі. І так, міністр Ганна, калі ласка, пералічыце, які ў вас малюнкі. Зорка, месяц і сонейка. Я лічу, што трэба пакінуць зорку, бо яна адна з найважнейшых сімвалаў раства. Вельмі добра, міністр Ксенія. Ліса, кароўка, каза. Мая калега мае рацыю, таму таксама пакідаю казу, як вельмі важны сімвал калядавання. Вельмі добра. І ганаровы сябр Мікола, што бачыце вы? Ананас, марозіва і каша. Пакідаю кашу, бо традыцыйна на каляды ставілі куцю. Куця – гэта такая абрадавая каша. Так што ўсё правільна кажа наш ганаровы сябар Мікола. Дзякую вам вялікі. Мы справіліся цудоўна, таму што мы цікавімся традыцыйнымі зімовымі святамі. І нават самі удзельнічаем у абрадавай культуры нашых продкаў. А дзе вы гэтаму ўсяму навучыліся, паважаныя сябры? У Брэсцкім абласным цэнтры маладзёжнай творчасці у фальклорна-этнаграфічным гуртку. А я з вялікай радасцю хачу прадставіць кіраўніка гэтага фальклорна-этнаграфічнага гуртка. І так, ганаровы госць, педагог дадатковай адукацыі Брэсцкага абласнога цэнтра маладзёжнай творчасці Кашалюк Валентина Івановна. Сустракайце. Вітаю вас, паважаныя міністры, Вераніка, гледачы. У народзе кажуць, зіма прыйшла, ды свят навела. Нас чакае великое, светлое свято Раство Христова, каляды. І трэба ж да яго падрыхтавацца. Як будзем рыхтавацца, Валентина Івановна? Міністры, а як вы лічыце, што патрэбна калядоўшчыкам? Калядная зорка. Без яе немагчыма ўявіць сапраўдных калядоўшчыкаў. А хто ведае, ці ёсць такая зорка ў прыродзе? Няма. Няма. А што ж она азначае? Яна азначае крылы анёлу, які вялі волхвоў да Хрыста. Сапраўды так. Зробім зорку? Ну, канешне, зробім. Я запрашаю да гэтага практыкавання нашых тэлегледачоў. Будзем разам рабіць калядную зорку. Калі не зробім на пасяджэнне, даробім абавязкова пасля. Нам патрэбна папера, можна картон. Выразілі ось такі круг. Так? 8 праменчыкаў у зорачцы. Можам взяць, якую вы захочаце колер. Любы. Так, добра. А скажыце мне, паважаныя міністры, чаму мы зорку зрабілі на павуцінцы такой? У калядах спяваецца, што павучкі ўратавалі маленькага Хрыста. Так, менавіта так. Гэта Аснова, кола аснова. І раскладываем вось так і вось так. А калі трэба пачынаць гатавацца да святу? А вось паглядзіце, снапочак на жыта стаіць. У жніва я зажынала першы сноп. Ну, сімвал жыцця. А на ввядзенне Прасвятой Багародзіцы збіраліся гурты дзетак і дарослых для разучвання калядных песен.
калядных вершаў віншавальных. Назначалі, хто будзе механошай, бо механоша павінен насіць тое, што падараць. Уже за месяц гатуецца. Да, раства ўжо за вельмі месяц. падгатовленым, так. Азначаюць, хто будзе насіць зорку, уже на шчодры вечар, хто будзе вадзіць казу, у нейкім месцы вадзілі медведзя. Ёсць яшчэ конікі ў Давыдгарадку. Конікі, у так, нас, Давыдгарадку. А я яшчэ хацела вас спытаць, а вось у нас галінкі якого дрэва ў гладышы стаяць? Вишни на Катерину ставятся. И эти галинки расцветают на Рождество. На галинках появляются кветки. Я яшчэ хочу звярнуць увагу нашых тэлегледачоў на тое, што ў нас у Беларусі адзначаюць Раство 2 разы. 25 снежня і 7 студзеня. Паводле розных календароў. І ва ўсіх ёсць яшчэ час падрыхтавацца да светлага свята Раства. А калі дзецям узімку дараць падарункі? Я лічу, што найчасцей дараць падарункі на Новы год. Падарункі дараць бацькі. У дзіцячых садках і школах для малых дзяцей робяць ранішнікі. На іх таксама дараць падарункі. Ёсць яшчэ добрая традыцыя дарыць падарункі на Раство. А калі пашчасціць, то можна атрымаць падарункі і на Раство, і на Новы год. Яшчэ подарунки дараць на Святого Миколая. А адкуль увогуле пайшла такая традыцыя, што на Святога Міколу дараць падарункі? Ён помог бедняку, подкинул ему золотые монеты, каб ён смог выдаць замуж сваіх дачок. Так, і, до речі, ми у нашому гуртку Свята Миколая показуємо таку батлеечку. Нона і Феофан – батьки Святого Николая. У них не было довго діток, і вони довго Бога просили і молили, щоб подарував їм десятка, щоб зазвучав в домі дитячий сміх. І ось у них родився такий хлопчик. Дякую вам вялікі за такой добрая гутарка, як у нас сёння час ляціць амаль незаўважна. Яшчэ раз покажем. Гледачы, паглядзіце, якая у нас зорка, сапраўдная, калядная. Я думаю, што у гледачоў Міністэрства дзяцінства таксама атрымалася вельмі прыгожая зорачка. Ну а калі ўжо ёсць зорка, то можна ісці калядаваць. Запрашаем вас паглядзець абрад калядавання. Мы з вами зараз гаспадыні, і мы ўжо падрыхтавалі святочны стол. Падкажыце, калі ласка, што тут ёсць? Ну, перш за все, застілалі стол сенам. Знак того, що родився Ісус Христос в яслях на сене. Застілалі з брусом, ставили головную страву кутю, хлеб. В некой мясовости ставили 12 страв, пироги, вареники з грибами, голубцы з грибами, рыбу і узвар обов'язково з сухих фруктів. А далі сім'я сідала за стол, молились і чекали колядників. Добрый вечер, пане господару. Позволь песню спевать, ваш дом величаваць. Спевать ці не? Добрый вечар. Співати? А в ляску, ляску, на жовтым пяску, там 3 малайцы церкву ставляли. Святый вечер, церкву ставляли с 3 окнами. Першае окно сонника взышло, святый вечер. В другое окно сам гол уляцеў, третье окно сам Бог поглядзеў, святый вечер. Няхай прынясе вам Раздво, счастье, радость и добро. Дякую вам. Дайте колбасу, домой понесу. У нас ёсць яшчэ вось такія пачастункі. Заўсёды трэба так пачаставаць калядоўшчыкаў, правільна? Давайте нас. Дякую. Кацярына Максімаўна, калі ласка. Приходьте до нас на наступний год. Придем, обов'язково, ви тільки ковбасу рихтуйте. Добре, падрыхтуем. Валентина Івановна, наші міністры казалі, што яшчэ і каза павінна быць. Так, на щедрый вечер приходили щедровальники, спевали уже щедровальные песни с козой. А вось глядзіце, і да нас каза ўжо ідзе. Багатий, дозволь щедровати, чи в дворі, чи в хаті. Ми не самі йшли, нас сам Бог послав. Пречистая мати веліла гуляти по вашому двору тому господарю. Ой, скоч козонька, сіне до хати, стань на порозі, на одной нозі, поглянь на гряди, чи нема ради.
Ой, там є рада, старая баба, пироги пече, солому сече, а сіно смаже, пироги маже. Вискочив вовчок, козу за бочок, а вовченята за козенята. Мудрая коза догадалася, сухою лозину сховалося. Їхали стрільці, все каштановці, нашу козайку дай застрелили. Бог! Ой, де ходили, де бували, такого чуда не видали. В вашому дворі наша коза пропала. Ой, треба положити сюди кусок ковбаси, а сюди кусок сала, щоб наша коза здоровая стала. Ну, у нас засталися тільки такі почастунки, ми почастуємо козу. Так, тримай, коза. Дякуєм тобі, дай моцний Боже, що наша коза гуляти може. Гуляла коза по полях, лугах, а тепер гуляє по сітих домах. Вашеці щедрець, а нам млинець, ковбаси конець і кошик яєць. З гоготухою, щебетухою. Ну, мы с задовольнением почастуем нашу козу. Кто до нас пришел? Меня зовут Полина, я пришла до вас з 28-ї школи. Я прийшла з моїм татом. Ми представили обряд коза, яка з'являється символом щастя, і вона виходить в дом, бо де коза ходить, там, відомо, жито родить. Є момент, коли вона нібито помирає, чекаючи даров від господарів. А коли вона отримає гэты дары, ну то вона вже щаслива, каже, що у сітій хаті є що дати, сам Бог ходить і жито родить. Ну, мы для наших самых маленьких глядачоў скажем, что с козой усё ў парадку, так? Яна Усё жывая. ў парадку. А навогул гэта больш дзіцячы абрад коза, так што калі дзеці будуць вадзіць козу, гэта будзе менавіта найлепшы падарунак, за які яны, напэўна, атрымаюць добрыя пачастункі. И скажите, як развітацца правильно с козой? Развітваецца сама коза і шчадравальнікі. Дай Боже, шчодрага вечара даждаць, добра пасвяткаваць і на другі год нас чакаць. Дай Боже. Дай Дякую Боже. вам. Дзякуем. Я вельмі спадзяюся на тое, што нашыя гледачы уважліва ўсё глядзелі і таксама можаце такім чынам рыхтавацца да святаў, якія нас чакаюць. Але незважаючы на такое перадсвяточнае пасяджэнне, нам яшчэ трэба і папрацаваць, паважаныя міністры, якія высновы зробім. Калі ласка. Захоўваць і перадаваць традыцыі зімовых святаў – гэта захоўваць спадчыну малой радзімы. Чаканне Раства – светлы час, да якога рыхтуюцца дарослыя і дзеці да нараджэння Хрыста. Каляды – гэта свята, у якім актыўна удзельнічаюць дзеці. Валентина Івановна, на правах ганаровага госця мы вам прадстаўляем гэтае рашэнне. Ну і калі вы згодны з нашымі міністрамі, калі ласка, стаўце свой подпіс. З вялікім задавальненнем. А мы замацоўваем гэтае рашэнне нашай міністэрскай пячаткай. Дзякую вам, сябры, за ўдзел у нашым пасяджэнні. Дзякуем за запрашэнне, Вераніка. Захоўвайце спадчыну і рыхтуйцеся да каляд. На гэтым пасяджэнні Міністэрства дзяцінства завершана, але заставайцеся разам з намі, бо наперадзе нас яшчэ чакае чытанка. Дарагія сябры, менавіта у гэты час набіраюць моц маразы і сапраўднае зімовае надвор'е. І сёння мы разам з вамі прачытаем верш, які напісаў Якуб Колас, а называецца ён «Зіма». Надышлі марозы, рэчкі закавалі, белыя бярозы шэранем убралі. Замялі дарогі ветрыкі снегамі, лес як дзед убогі з доўгімі вусамі. Апусціў галіны і стаіць журботна, зрэдку верхавіны зашумяць мяркотна. Мягкая пярына, вочы адбірае, белая раўніна, ні канца, ні краю. Пад пялёнкай белай травы і лісточкі, рэчка анямела, змоўклі ручаёчкі. Амярцвелі лозы, чуць галлём хістаюць, а ў палях марозы ды вятры гуляюць. Сябры, незважаючы нават на такое зімовае надвор'е, мы добра ведаем, што галоўнае гэта цеплыня ў сэрцы. Сустрэнемся з вамі роўна праз тыдзень на тэлеканале «Беларусь 4 Брэст» у Міністэрстве дзяцінства. Да сустрэчы!